Добрий день, хлопчики і дівчинки, садовод-аматор на сувязі. Ось у нас 23 листопада випав перший сніжок, а я отримав ось такий пакунок. І гэта не клюшка для гольфу, гэта саджанцы медвежьего ореха. Сеянцы. Але зараз я вам розкажу, на що я їх набив. Ну, по-перше, що таке медвежий орех, ці його ще називають турецька ляшчина. Гэта такое древо, это древо, хоча ляшчина, яка росте, ну так, подобне на грецький орех, але орехи у його як у фундука, як у ляшчини. Яны тільки більш товстоскурі такі, але ж так само можуть бути і смачні, кажуть. Але основне, для чого його використовують, це як подвої для фундука. Можна прищепити фундучок, який подобається. Ён будзе ўжо расці дрэвам, і ў яго корань будзе таким стрыжнявідны, не як у фундука, у куста, а як у дрэва. Таму ён можа на 4-5 метров опускацца ў глыбіню і не баіцца ніякога спякоты і ніякога такой засухі. Ось. Таму у мяне таксама, калі яны прымуцца, то я постараюся паспрабаваць прышчапіць і таксама можа буду расціць, каб атрымаць арэшкі, іх пасеяць гэтыя, атрымаць нейкія саджанцы, іх прышчэпліваць тыя гатункі фундуку, якія мне будуць падабацца. Вот такі доўгі наперад план. Але зараз задача іх неяк захаваць, таму што ўжо, ну, можа і не будзе замаразкаў. Напэўна, я іх высаджваць ужо можа і пазнавата. Вот парайце, што рабіць. Два варыянты. Ці ўзяць нейкае ведро і іх паставіць где-то в якім холодным памяшканні у зямлю, ці прыкапаць можа глыбей і ўкрыць. Ну вось, буду думаць, што з імі рабіць за гэтыя выходныя. Можа глыбей прыкапаю. Усім добра, міру. Ось такое надвор'е у нас. Цікава, якая гэтая зіма будзе. Пакуль.